Вітанкі, Іван, дзякуй вялікі табе, што ты вырашыў далучыцца да нас і пашэрыць сваё меркаванне наконт таго, што ты думаеш. Вельмі цікава дазнацца, хто ты, што ты. Таму я табе зараз задам некаторыя пытанні. І перад тым, як задаць, ты можаш крыху распавесці пра сябе, чым ты займаешся, адкуль ты родам, як ты наогул прыйшоў у пратэсны рух? Я з Мінску. Я нарадзіўся і вырас у Мінску. Зараз я займаюся, я індывідуальны прадпрымальнік, працую у сферы дзейнасці таксі, супрацоўнічаю з Яндексам і з Болтом. У пратэсны рух я прыйшоў яшчэ, напэўна, у далёкім 1999. Там у свой час быў у Маладым фронце, але за нязгоды з, гэта сказаць так, паліткарэктна гэта все прагучала, за нязгоды з метадамі барацьбы кіраўніцтва я адтуль сышоў. Ну і ось у апошні год все аднавілася. Нейкія іншыя мэты накірункі з'явіліся ў пратэсным руху, і я не здолеў прайсці дзесьці побач. А ты хочаш распавесці, з-за якіх такіх методаў Маладога фронту ты сышоў, ці ты не хацеў бы распавядаць? Чаму магу? Гэта не складана, і гэта было ўжо даўно. Скажем так, нават у той час мне было 17 год. Я меркаваў, што трэба неяк змяняць сістэму. І гэта не мусіла быць гвалтоўным. То бишь, каб штосьці змяніць, трэба пачаць змяняць, як казаў Наполеон Бонапарт, хочаш зрабіць рэвалюцыю, пачні з сябе. І знізоў, бо там, як вылучаліся тыя ж лідары на прэзідэнцкія выбары, на той жа 2000, 2005, 2010 і гэтак далей, прыходзілі людзі, якіх наўпрост ніхто не ведаў. І нельга было сказаць, што там вось гэты чалавек там і там працаваў, гэтага і гэтага дасягнуў, і мы перакананыя, што у праекцыі на краіну ён зможа там дасягнуць гэткіх жа выдатных вынікаў. Ну, такога не было ніколі. Нават на гэтых выбарах, якія былі у 2019 годзе, такога не было. Пра ніводнага з кандыдатаў нельга было так сказаць. І гэта крыху засмучвала, і, на мой погляд, трэба было ствараць кандыдата не у перыяд выбарчай кампаніі, калі гэта все пачалося, а загадзя, прычым шмат загадзя, каб ён неяк ужо уцвердзіўся, дзесьці гучала яго імя і гэтак далей. А дзеля гэтага трэба было, скажем так, супрацоўнічаць з сістэмай. Трэба было улівацца ў гэта кіраўніцтва там з нейкіх там ніжэйшых там палатаў, прадстаўнікоў, там я не ведаю, якая там іерархія у кіраўніцтве нашай краіны, там парламенты і розныя палаты. І знізу можна было спакойна дайсці да верху. Ну, зразумела, што не ўсё так проста, як гэта гучыць на словах, але у гэтым кірунку варта было працаваць. Ну, ніхто так не хацеў працаваць. Зразумела. А чым яны аргументавалі, чаму яны не хочуць такім чынам працаваць? Ну, я нават не абмяркоўваў гэтае пытанне. Я яго проста так сам сабе акрэсліў і сыходзячы з таго, што я шмат размаўляў з людзьмі, якія былі ў кіраўніцтве Маладога фронту, я быў сам у кіраўніцтве Маладога фронту. Было зразумела, што ўсё, што звязана з сістэмай, гэта ніяк нельга з ёй супрацоўнічаць. Ну, накшталт таго, што зараз адбываецца, там Ціхановская збіраецца там размаўляць з рэжымам. Всім зразумела, што ніхто не будзе з боку рэжыму размаўляць з нейкай там Ціхановскай. І там была крыху такая падобная, але адваротная сітуацыя. Ніхто не хацеў размаўляць з Лукашэнкам. Усе разумеюць, што гэта рэжым там не пойдзе ні на якія паступкі, яго там трэба звернуць, яго там трэба там забіць, прыбіць, там прыбраць і ўсё, і забыцца пра яго. І мяне гэта не задавальняла.
А ці ведаеш ты хоць якіх-небудзь палітыкаў, которые спрабавалі вось так размаўляць сістэмай, змяняць яе знізу? Палітыкаў, калі браць не беларус, ну я не вельмі палітычна падкаваны чалавек, каб там ведаць, што хтосьці там знізу да верху дайшоў, але можна взять тых же самых прэзідэнтаў США, калі не браць, напрыклад, Дональда Трампа, які просто быў там вядомы за конт сваіх грошай. Все астатнія яны неяк дзесьці працавалі, яны не ўзяліся з ніадкуль. Яны былі в нейкіх там партыях, яны былі нейкімі там, хто там іх там губернатары і прадстаўнікі там штатаў сваіх. Ну, яны дзесьці працавалі ў сістэме ў гэтай агульнай. І гэтая сістэма іх вылучала. Там, ну, на дадзены момант, я так разумею, там нейкія дзве партыі, абодве дэмакратычныя, і там адрозненне там у назве, можна сказаць. Вось. І яны там змагаюцца, хто пераможа. І у гэтай партыі ёсць пэўныя лідары, і як бы яны таксама там не з вуліцы ўзятыя. Ось, Джон, давай, ты там приходь до нас, ты будешь социал-демократом, мы тебе вылучим у президента, если тебя берут, и будет тебе счастье на ближайшие 5 годов. Я не думаю, что так працуе. Я насамрэч думаю, что ты узгадаешь Анісім і Канапацкую, тому что калі Канапацкая стала, ну, такой пралукашэнкаўскай мадам, то Анісім, здаецца, захавала сваю апазіцыйнасць і працу на Беларусь, на беларускасць. І мне вось цікава, я, дарэчы, не аналізаваў, ці атрымалася ў яе хоць што-небудзь. То есть гэта вось тыя маленькія людзі, которых усё ж таки дапусцілі, і гэта такое было паслабленне з боку рэжыму Лукашэнкі, што вось, ну, вы бачыце, мы вось апазіцыянераў пускаем. І гэта вось якраз таки да тваёй крытыкі, што трэба было ісці вось такім шляхам, як, напэўна, пайшла тая ж самая Анісім. І мне вось цікава прааналізаваць, ці прывяло гэта да чаго-небудзь. Ну, я зараз згадаў пра Ольгу Карач, якая была у Віцебскім сходзе. Яна таксама атрымала нейкі там мандат у гэтае віцебскае прадстаўніцтва, і вось неяк на адным з яе стрымаў я слухаю, як яна распавядае, як гэта адбывалася, бо яна атрымала, яе абралі там ад нейкага мікрараёну ў Віцебску. І яна прыходзіла і казала, што мне зараз рабіць. Вось у мяне ёсць гэтая паперка, якая там дае мне нейкія там магчымасці прадстаўніцтва, і што мне зараз з ёй рабіць? Што мне працаваць, што мне там змяняць, куды там зварочвацца, і якія ўвогуле у мяне там ёсць правы, абавязкі і магчымасці. Вось, і, ну, гэта быў, з яе слова, гэта быў адзіны незалежны мандат, які быў у Віцебскай вобласці на той момант. Дык ці атрымалася ў яе прасунуць хоць што-небудзь там вось на такім узроўні? Ну, да гэтага не дайшло. І, напэўна, што калі ты адзіны прадстаўнік і незалежны абраны, наўрад ці штосьці атрымаецца. Але гэта не выбаўляе заслугі. І ў тым жа Віцебску, я ўпэўнены, пра Ольгу Карач ведаюць. Окей, наступнае пытанне. У нас, мы калі абмяркоўвалі, там, калі ты бачыў нашы стрымы там з Антосем, з Аленай, я для сябе прыйшоў да высновы, што перад тым, як размаўляць з чалавекам, мне трэба дазнацца, ці маем мы агульныя каштоўнасці з ім. Таму я табе задам тыя пытанні, которые мы маем. І першае пытанне гэта ці выбіраеш ты, каб Беларусь была незалежнай, самастойнай, ці ты хочаш, каб яна была ў складзе там расійскай дзяржавы або ў складзе Еўрапейскага Саюзу, зноў жа, як нейкі сатэліт бездапаможны, або як незалежная дзяржава, або ты хочаш, каб яна заставалася нейтральнай і нікуды не ўваходзіла. Якое твоё меркаванне на гэтай думку? Ну, маё уласнае меркаванне, што нам варта было б далучыцца да еўразвязу, але зноўку ж не як там, ну, еўразвяз і не назовеш нейкай такой краінай адзінай. Кожная краіна мае свае грошы. Напрыклад, тую ж Польшу ты прыязджаеш, ты там злотыя, там у
дзесьці там яшчэ свая нейкая валюта. Кожная краіна мае сваю пэўную незалежнасць. І просто гэты звяз, ён просто нейкая такая, як суполка па цікавасцях, калі можна так назваць. Бо ёсць нейкія агульныя мэты, агульная зацікаўленасць у развіцці сваіх краінаў, і вось дзеля таго, каб гэта было прасцей рабіць, стварылі вось гэты еўразвяз. І мне было б цікава ўбачыць Беларусі еўразвяз. Не з'яўляюся нейкім там супраціўнікам еўразвязу, але таксама трэба разумець, што геапалітычна мы не можам адвязаць сябе ад Расіі. Але ж зноўку ж не тое, што мы павінны там далучыцца да Расіі, там Расія павінна нас далучыць, там мы павінны там нейкім тым жа гэтай агульнай дзяржавай быць, ці як там это называецца, тое, што падпісалі там у 96-м годзе. І краінай мы не з'яўляемся, але на паперы мы быццам там нейкая там саюзная дзяржава. И мне Алена казала, что ты был амаль что адзіным человеком, который приходит на протесты со сцягам Европейского звязу, и ты и на такси ездил с гэтым сцягам. Это так? Припинок – Палац культури ветеранів. Наступний припинок – Первомайський. Наступний припинок – Первомайський. Осторожно, двери зачиняются. Ну, на таксалце я ездил з іншим стягом, з подобним, який висить у мене за спиной. А что там за стяг? За ВДВ? ВДВ. У нас зараз буде 1000 дизлайків. Стяг розв'язу мене з... Я навіть скажу, де я його взяв. Я його взяв під час акції «Чорнобильський шлях 2000». Мені його тоді дали у «Молодому фронті». Стяг досить дужий, він 1,5 на 3 метри. 50, так? Я його з 2000 року використовую як штору. І він добре заслоняє сонце. Дык а што гэты сцяг за ВДВ значыць? Я ведаю, што ВДВшнікі звычайна гэта не вельмі пра нацыянальныя, пра беларускія людзі. Ну, вось гэта сцяг, гэта просто сцяг войскаў, гэта не нейкі там сцяг там пад якім там нашыя дзеды там здабывалі перамогі. Ну, гэта просто сцяг, скажем так, пэўнай вайсковай структуры, які пэўная вайсковая структура выкарыстоўвае. Дык а чаму ён табе такі, чаму ён табе блізкі, чаму ён табе бесіць? Таму што я ў свой час адслужыў у 103-й брыгадзе ў тым жа самым Віцебску, які мы ўжо сёння згадвалі. О, зразумела. То есть ты былы ВДВшнік? Былых ВДВшнікаў не бывае. Зразумела. Окей, значит, мы с тобой пришли до высновы, что ты за то, каб Беларусь была у складе Европейского звязу, каб Беларусь ни в якім сэнсе не была у складе Российской Федерации, як федерации, правильно? Ты за стасунки экономичные з Россией, як нейтральная держава, як Украина мае стасунки, або Литва, або Польша. Я правильно зразумеў? Так. Окей. Тады другое пытанне з базісу адзінства, гэта як ты адносішся да Путина Владимира Владимировича і Лукашенко Александра Григорьевича? Ну, Путин вор. З кропкі гледжання кіраўніцтва працуюць людзі добра. Ну, 26 гадоў быць ва ўладзе, это кажа про тое, што чалавек падрыхтаваны. І нейкі фундамент дзеля таго, каб захоўваць гэтую ўладу, ён мае быць. Але гэта не азначае, што гэты кіраўнік добры для краіны. Ён добры, калі разглядаць яго як чалавека, які утрымлівае ўладу. Ну, робіцца ўсё, каб утрымліваць ўладу, і робіцца якасна. Бо ўлада утрымліваецца. Окей, а чаму Путин вор, а не забойца?
Ну, яго можна незабойцам назваць, или ў першую чаргу вор, потому что... А чаму так? Гэта ж, тебя обыграли и забили твоего детенка. И ты такие, ты вор. Ну, то есть, тебе важнее тады тое, что у тебя скрали маёмасць, а не тое, что забили твоего детенка. Чаму гэта больш важно тое, что ён вор? Першае, што усплывае ў памяці, гэта ўсё ж такі, прынамсі, у маім выпадку, это тое, што ён крадзе. Бо я не бачу дзяржаву, якая мае за 70% усіх карысных выкапняў, якія толькі ёсць на нашай планеце, і пры гэтым там дзесьці у абласных гарадах сцены будынкаў падпіраюцца паленьямі. Просто падпіраюцца. Я тебе прывёў прыклад. Вось прыйшоў нейкі там бандыт, забіў твайго дзіцёнка, не дай бог, і скраў цябе ноутбук. І ты яго называеш у судзе, ён вор. А потым уже называеш, што ён забойца. Ці гэта з кропкі бачання маралі, нармалёва? Гэта не. Вось, значит, я так разумею, ты схіляеш мяне да ацэнкі сітуацыі з Украінай. Крым? Так. Крым, Украіна. Просто ведаеш, мне не падабаецца вось гэтай змены ракурса і змену фокуса тым жа Навальным, калі мы кажам, што Пуцін вор, хаця Пуцін забойца ў першую чаргу. Ён забівае на Донбасе, ён забівае у Чачні, ён узрываў дамы ў Волгодонскі, ён забіў Палітковскую і гэтак далей. То есть мы можам пералічваць, і калі мы параўнаем у літрах крыві, колькі зрабіў Пуцін і колькі зрабіў Лукашенко, я не кажу, што Лукашенко белы і пушысты, ён забіваў і забівае і будзе забіваць. Але гэта, мне здаецца, нават не параўнальна. І ў першую чаргу трэба казаць, што Пуцін таксама забойца. І гэтак жа сказаў Байден недавно. І я з ім цалкам згодны. Беларусь не мае магчымасці весці баявыя дзеянні дзесьці за мяжой, бо мяжа Беларусі вельмі абмежавана. І мы не маем фізічнай магчымасці з кім-небудзь суседзяў весці вайну ці неяк там анексіраваць нейкія тэрыторыі, як то робіць Расія. Пачакай, а як ты прыйшоў да гэтага? Чаму ты мне гэта зараз кажаш? Ты думаешь, што я хацеў бы, каб Беларусь анексавала штосьці, ці што? Не, я кажу пра магчымасці. Ты кажаш, што нельга параўноўваць. Канешне, нельга параўноўваць, бо Расія значна большая краіна. І у таго ж Пуціна значна больш магчымасцяў. Калі параўноўваць магчымасці Лукашэнкі і магчымасці Пуціна, змяні іх месцамі, я вялікае сумненне, што там не больш было бы, што там і вайна на тым жа Каўказе была значна, мабыць, мацнейшая, калі б там кіраўніцтвам Расіі займаўся Лукашенко. Значит, тут мы с тобой таксама згодныя, што і ты, і я лічым, што і Пуцін, і Лукашенко забойцы і ў першую чаргу, а потым ужо воры, і гэта так ёсць, і трэба, каб яны былі асуджаныя і панеслі сваё наказанне, правильно? Трэцяе пытанне з базісу адзінства – гэта чый Крым? Крым, Украіна. Юрыдычна, фактычна? Я не ведаю пра юрыдычна, я не юрыст, нічога не заканчиваў. Я лічу, што Крым, Украіна. То есть тых самых гістарычных дадзеных, калі там Хрушчоў, калі не памыляюся, гэтую тэрыторыю далучыў да Украіны, і там, напэўна, нейкія паперы былі складзеныя на гэты конт, што гэта стала Украінскай ССР на той час. І потым гэта было Украінай, калі тое ж самае СССР распадалася. Гэта была тэрыторыя Украіны. Зараз яна, наколькі я разумею, анексавана Расійскай Федэрацыяй. Мне падабаецца твой адказ, толькі не анексавана, а акупавана, таму што анексавана – гэта добрае слово, таму што ты так, а акупавана – гэта з боку гледжання расейца, анексавана – гэта ён тады, як добра, анексаваў нам яшчэ крыху тэрыторыі. А акупавана – гэта акупацыя. І тут мы з табой згодны, і ты правільна сказаў, таму што я ведаю, што некаторыя лідары пачынаюць там юліць, там юрыдычна так, фактычна так, але насамрэч, калі цябе глядзіць украінец і ты хочаш разам з ім змагацца там з Пуціним, то ты павінен вельмі акрэслена адказваць на пытанне, чый Крым, і
толькі тады ты маеш нейкі базіс павагі ад таго ж самага украінца, у которых сёння кожны дзень загінаюць людзі. З тым жа поспехам можна было б заявіць, што там тая ж Прыбалтыка гэта Беларусь, Беласток гэта Беларусь, Киев гэта Беларусь, таму што ў свой час гэта была ВКЛ, ад моря да мора была краіна, все Беларусь, давайте вяртайце. І тады ўся планета будзе з чырвоных плямаў такіх. Але ж гісторыя ж та ішла, і пэўныя змены адбываліся, і краіны працягвалі фармаваць свае нейкія межы, і мы ж не будем того, что там, где там вот австралопитеки, там, где ходили, з яких землю яны куды приходили, и давайте там датуль отмотаем и зробим такие вось межи сучасных краінаў. Ну, это не вельмі цікаво выглядае. Окей, давай тады далей. Хто з'яўляецца твоим кумиром со старой оппозиции? Со старой оппозиции, ну, я не ведаю, наколькі можна назваць гэта старой апозіцыяй. Зенон Пазняк. Выдатна. І тут мы з табой сходзімся. Выдатна. Каго з новай апозіцыі ты раней падтрымліваў, а цяпер перастаў і чаму? Падтрымліваў, ну, напэўна, я падтрымліваў Ціханаўскую, бо больш не было каго падтрымліваць, все астальныя сидзелі. Зараз я яе не падтрымліваю, таму што не лічу, што яна робіць все магчымае і ад сябе залежнае дзеля канчатковай мэты. Канчатковая мэта — гэта перамога, але не тая перамога, пра якую яна кажа, што мы ўжо перамаглі. Дзеля мяне перамога — гэта калі ва ўрадзе будзе сядзець іншы чалавек, і ў рэзідэнцыі у Дроздах таксама будзе сядзець іншы чалавек, і над палацам ураду будзе іншы сцяг. Гэта будзе перамога. Дык а ў чым заключаецца твоя крытыка Ціханаўскай? Мне складана крытыкаваць чалавека, у якога блізкія людзі захопленыя рэжымам. Я мяркую, што там была нейкая дамова. І, напрыклад, калі б маіх блізкіх там трымалі дзесьці в турме, а я меў магчымасць штосьці там зрабіць, і мне скажуць, што калі ты гэта зробіш, твои блізкія загінуць, мы іх заб'ем, напрыклад. Ну, мне б, конечно, просто сказать, о, гэта, хай там это будзе там нейкая ахвяра там для беларускага народу, или там все зажывуць там адразу там шчасліва. Все будзе добра. І сёння мы можем так сказаць, але як мы адкажем, калі... Але калі гэта кранецца менавіта цябе, менавіта тваіх блізкіх, ну, я лічу, што 1 з 10 і то наўрад ці будзе столь же рашучым, як да гэтага. Ну так, это есть выдатное видео про тату и хлопчика, который пошел менять там тягник, и шел по розных рейках, и он полез изменять напрамок этого тягника, и тату треба было принять вырашение. Ці то закрыть там мост, каб тягник не разбился, и там 1000 людей загинули, и тады загинае его сын. Ці наадварот адвесці стрелку, и тады ён выратоўвае сына, и загинаюць гэтыя люди. Вот, такие, скажем так, такие глобальные некие меркаванні про то, там, ці варта там забіць аднаго, каб уратаваць мільён. Так. Ну, дарэчы, вось мы недавно з Андрэем літаральна учора абмяркоўвалі пытанне такое даволі цікавае, дзе падзяляецца цывілізацыя. Ты мог бы адказаць на яго, колькі каштуе чалавечае жыццё? Оно бескаштоўна. Выдатна. Значыць, мы з табой і тут сходзімся. Тады наступнае пытанне. Каго з новай апазіцыі ты падтрымліваеш сёння? І чаму? Сёння? Калі браць менавіта асобу, то гэта, хутчэй за ўсё, тая ж самая Ольга Карась. Бо з яе боку я бачу нейкія дзеянні, ці прынамсі жаданні гэтых дзеянняў. І гэта не сустрэча там з нейкімі кіраўнікамі еўрапейскімі, там,
і гэтак далей. А гэта менавіта дзеянні, якія датычацца Беларусі, таго, што мае адбывацца непасрэдна ў Беларусі ў бліжэйшы час. Таму Ольга Карач. Окей. То есть просто таму, што яна зараз робіць больш правільныя рэчы, чым Ціхановская? Так. Окей. Можна я тебе выкажу тыя прэтэнзіі, которые я маю да Ольгі Карач, а ты паспрабуеш мне на іх адказаць? Ну, я таксама магу выказаць прэтэнзіі да Ольгі Карач. О, давай спачатку з тваіх пачнем. Якія ў цябе прэтэнзіі да Ольгі Карач? Па-першае, што мне не падабаецца, гэта нейкая такая абасобленасць і як бы гэта сфармуляваць, каб таксама паліткарэктна гучала. Спроба зрабіць все самастойна. Просто таму, што нема на каго гэта пакласці, а гэта вельмі адказна. І яна спрабуе гэта рабіць самастойна, хаця варта было б все ж такі шукаць людзей, якія дапамаглі б штосьці рабіць. Бо насамрэч значна прасцей сустракацца з лідарамі еўрапейскіх краінаў там і праводзіць нейкія нарады, тэлефанаванні і гэтак далей. І значна складана рабіць працу, якая звязана з тэрыторыяй Беларусі, бо тут гэта ўсё небяспечна. І за гэта ты можаш падставіць тых людзей, якія тут. І з яе боку я неяк больш пашырыў, скажам так, свой, калі гэта можна так назваць, штаб. З'явілася больш людзей, якія б пэўныя галіны перамоваў з пэўнымі арганізацыямі бралі б на сябе. Ну, то есть ты хочаш, каб Ольга Карач аб'ядналася з большымі структурамі, правильно? Ну, яна зараз і спрабуе, але сыходзячы з таго, што яна спрабуе у адзінстве, не маючы ніякай падтрымкі, вельмі складана. І нема, напэўна, у яе там нейкіх такіх вось прадстаўнікоў, як, напрыклад, там у той же Ціхановскай там вячорка, там ён там па нейкіх справах там дарацца. У яе такіх дарацаў нема. Мабыць, яны ёсць, але я пра іх не ведаю. Зноў ж, усё, што я кажу, гэта высновы і абгрунтаваныя тым, што я ведаю. Я магу шмат чаго не ведаць, шмат чаго не бачыць, шмат пра што не чуць. Окей, гэта адзіная твоя прэтэнзія да Ольгі Карач, ці ёсць яшчэ? Ну, так, на ўскідку больш пакуль што не магу сказаць што-небудзь. Окей, тады давай я табе скажу пра свае, і мне цікава, што ты думаеш наконт іх. Я бачыў, тая ж Ольга Карач запрасіла Жырыноўскага і задавала яму пытанні наконт Беларусі, наконт палітычнай сітуацыі, і Жырыноўскі прямо ў эфіры, не хаваючы сваіх поглядаў на тое, што ён бы хацеў, каб Беларусь увайшла ў склад Расіі 6 вобласцямі, і ён гэта кажа прямо, адкрыта і не хаваючыся нават. І Ольга Карач, па-першае, думае, што гэта нармалёва браць інтэрв'ю такога, як Жырыноўскі, который не лічыць украінцаў за людзей, што Украіна гэта не самастойная краіна, што яе трэба знішчыць. То есть, Жырыноўскі гэта ўжо мем, і ён казаў вельмі шмат дрэннага, і я лічу, што з такімі людзьмі, як Жырыноўскі, можна размаўляць толькі на лаве падсудных. А чамусьці Ольга Карач лічыць, што яго не толькі можна запрасіць, але і як у Гітлера спрабаваць зразумець яго як преступніка. А вось, почему вы такой плохой? Может быть, не все? Зачем вы убили этого человека? И ты спробуешь разобраться там с этой своей, ведаешь, стать на бок террориста и зразумець, чаму тэрарыст вырашыў узарваць кучу людзей. Вось як ты думаешь, ці з'яўлялася гэта памылкай з боку Ольгі Карач, што яна запрасіла гэтага Жырыноўскага? І ці ты запрасіў бы такого чалавека, як Жырыноўскі? Ну, я крыху пад іншым контам на гэта ўсё гляджу. Я не лічу, што гэта было памылкай. Гэта па-першае. Таму што нават агучванне тых меркаванняў, якія казаў Жырыноўскі ў эфіры, яно дапамагло бы, я ўпэўнены, што яно і дапамагло, некаторым беларусам расплюшчыць вочы.
каб бачыць, што сапраўды Расія не збіраецца там падтрымліваць нашу незалежнасць і так далей. То есть мэтай Расіі з'яўляецца далучэнне Беларусі до свайго складу. Калі хтосьці яшчэ ў гэтым сумняваўся, ну, там прямым тэкстам Жириновскі кажа, што вось гэта наш план. І мы яго прытрымліваемся. Гэта наша стратэгія, і мы яе прытрымліваемся. Назваць гэта памылкай, ну, я б не назваў гэта памылкай. Калі разглядаць так, все досыць, скажем так, у параўнанні, што Путін, Гітлер, а все гэтыя, хто там у парламенце прадстаўлены, гэта там нейкія там Геббельсы і гэтак далей, но я не схільны так разважаць. Да, я не выключаю, што гэтыя людзі да нейкай там кармушкі маюць далучэнне, але іх іхны ўдзел у тым, што робіць менавіта кіраўнік дзяржавы, дзеля мяне пад пытаннем. Я не думаю, што не мяркую, што той же самы Жириновскі меў пэўную увагу у вырашэнні пытання, ці акупаваць Крым ці не. Я не думаю, што там была нейкая нарада, там Путін там сабраў всіх гэтых там, хто быццам бы там прадстаўнікі, і давайте прагаласуем, ці будзем мы Крым акупоўваць. Я сумняваюся, што так было. Я ўпэўнены, што гэта было выключна ягонае самастойнае рашэнне. І таму далучаць вось гэтых, як я называю, псевдоапозіцыйных расійскіх палітыкаў да гэтай сістэмы забойстваў я не далучаў. І я іх не разглядаю саўдзельнікамі. Да, яны дзейнічаюць у нейкай сістэме, якая складае ўражанне апазіцыі, ўражанне іншых меркаванняў у краіне. Нейкіх, як той же самый Жириновский в тем же стриме сказал, что коли вы не хотите там за Путина, у вас есть ЛДПР. Ну, Может, я приведу приклад. Гляди, ты живешь у квартиры, с тобой живе сябар твой. И ты вырашыў, что ён там, напрыклад, и гэты сябар у нейкі момант вырашае, что твой сусед дрэнна глядзіць за сваёй кватэрай і вырашае, што гэта кватэра адгэтуль належыць яму. І ты, ну такі, ты не прымаў гэтае вырашэнне. Але ты нічога яму не сказаў, не падышоў, там, не пачаў змагацца за гэтага суседа, не пачаў там яму прамываць мазгі, не, так не можна, гэта яго маёмасць, ён можа рабіць там все, што заўгодна. То есть, і гэты твой сусед акупаваў кватэру твайго суседа. І ты пачынаеш, ты не тое, што прымаў гэта вырашэнне, але ты час ад часу заходзіш да свайго гэтага туды суседа, ездзіш туды, адпачываеш у гэтай кватэры. А потым, калі цябе спытваюць, нехта табе там патэлефанаваў з Польшчы і кажа, ну вось, а што вы думаеце, ёсць яшчэ адзін сусед насупраць нас? І ты такі, ну я думаю, што трэба, каб і ён таксама быў акупаваным, 6 абласцямі зайшоў у нашу кватэру, і каб мы таксама ім карысталіся. Дык як вось з гэтага пункту гледжання ты аднёсся да такой сітуацыі? Ну, для мяне не было адкрыццём, што Расія збіраецца далучыць Беларусь. Нейкімі метадамі прастуеш саюзную дзяржаву, якую там свой час падпісалі. І тое, што там Жириновскі заявіў, што Расія жадае далучыць Беларусь, там усе 6 гэтых абласцёў, якія ў нас маюцца да Расіі, ну, гэта таксама для мяне не адкрыццё. Калі для кагосьці гэта адкрыццё, ну, мне вас шкада, не кажу гэта адкрыццё. Ну, і калі браць па твайму ж прыкладу, ну, таксама гэта не адкрыццё. Так пытанне ў іншым. Ты кажаш, што Жириновскі не прымаў гэта вырашэнне, значыць, ён не такі дрэнны, і значыць, з ім можна размаўляць, значыць, можна задаваць яму пытанні. Ну, я не казаў, што з ім можна размаўляць. Ну, ты кажаш, што Ольга Карач правільна зрабіла, што яго запрасіла, што, ну, ён же там... Але, што было мэтай? Мэтай ж было не тое, што там дазнацца там, што мяркуе менавіта сам Жириновскі. Тое, што ён мяркуе, усім вядома.
Але трэба, калі б, скажем так, як гэта працуе. Напрыклад, мяне 11 августа мяне збілі. Мяне спынілі на маёй машыне, мяне збілі, і так, я быў весь сіні. І мяне ёсць бабуля, якая там камуністка да мозгу касцёў. І я кажу, мяне збілі. Я кажу, ну ты там полез на ражон. Я говорю, на які ражон? Я нічога не рабіў. Я просто праязджаў па вуліцы, я падаў гукавы сігнал, за гэта мяне збілі, разбілі маю машыну і мяне збілі. Ну, гэта так не можа быць. Як не можа быць? Вось я стаю перад табой і сведчу пра гэта. Так. І гэта ўспрымаецца як, ну, тут не скажаш, там хтосьці хлусіць ці там падманвае. Гэта тое ж самае, што мем гэты сын мамінай падругі. Калі ты кажаш пра кагосьці, што там у мяне ёсць сябар, у якога там знаёмага спынілі і ні за што збілі. Інакш успрымаецца інфармацыя. Ну, там знаёмы, там, мабыць, там перабольшвае, дзесьці щось там не даказвае. І тут як бы такое, зламаны тэлефон там і гэтак далей. Інфармацыя дзесьці можа губляцца і не так успрымаецца, як спешвыдатніка. Так. І я лічу, што менавіта мэтай Вольгі было паказаць гэта спешвыдатніка. Менавіта вось прадстаўнік той самай улады, якая збіраецца нас далучыць. Ну, зразумела, што Пуцін бы не прыйшоў да Вольгі Карач у эфір. Але вось з Жириновскім атрымалася. Окей, а ты думаешь, што Вольга Карач павінна ўзяць інтэрв'ю ў Пуціна? Ну, я не лічу, што гэта зараз неабходна. Ну, а чаму яна павінна ўзяць інтэрв'ю ў Жириновскага і не павінна ўзяць інтэрв'ю ў Пуціна? Зноў ж да таго, каб паказаць менавіта тое, якое стаўленне ў Расіі да Беларусі. То есть Путин, я могу сказать одно, что Путин значно разумнейший, чем Жириновский. И Путин бы ніколі так ось напрямую бы не сказал бы в якім-небудзь интервью и дагэтуль ни разу не казал, что мы там хотим залучить Беларусь. Мы там все робим для Беларусі там. Так мне цікаво зрозуміць. Я лічу, ці лічиш ти Жириновского саудельником все ж таки? Саудельником у чым? У криминальных дзеях, которые робіць Российская Федерация и Путин у прыватнасці. Крымінальныя дзеі скіраваныя зноўку ж на што? Оккупация Донбассу. Я скажу так, я лічу Жириновскага удзельнікам у падтрымцы таго, каб рэжым Пуціна заставаўся. А чаму толькі ў гэтым? Чаму не ў падтрымцы? Бо я ўпэўнены, што Жириновскі просто не мае улады. Ён просто як лялька, якой кіруюць. Для стварэння нейкага, скажем так, антуражу. То есть ты не лічиш Жириновского саудельником оккупации Крыма? Ну, не ускосна так. То есть ён саудельник ускосна, правильно? Ускосна так. А оккупация Донбасса? Это то же самое, что кого лечить виноватым. Того, кто стрелял, и того, кто дал патроны. Так, а оккупация Донбассу? Ну, это ж одно и то же. Ён падтрымлівае рэжым, які займаецца ўсім астатнім. То есть ягоная справа, ягоная віна ў тым, што ён гэты рэжым падтрымлівае. Дык калі ён саудзельнік, ці варта з ім размаўляць? Ці варта яго запрашаць і нешта там дазнавацца ў яго? Ён преступнік. Ну, то есть ты такі запрашаеш і такі, вы тэрарысты, вы там узарвалі 50 чалавек у метро. І ты запрашаеш таго, хто гэту бомбу зрабіў, ён сам не ўзрываў, але ён гэту бомбу зрабіў. Ты яго запрашаеш, садзіш яго насупраць і кажаш, а што вы думаеце рабіць з вось тым вось будынкам? І ён табе кажа, мы будзем яго ўзрываць. Ну, я крыху інакш гляджу на гэтую сітуацыю. Ну, патлумач ты мне, потому что я не разумею, як гэта ў цябе... Потому что пытанне з тэрарыстамі не размаўляюць. То есть нават калі тэрарыст захоплівае самалёт, з імі не размаўляюць. Ну, або нема... То есть з імі размаўляюць, але не размаўляюць з ім, каб іх зразумець. З імі размаўляюць, каб выратаваць людзей. Ну, а чаму ты лічыш, што
нельга паразмаўляць з тым жа Жириновскім, каб выратаваць людзей, якія чакаюць дапамогі ад Расіі. Які лічаць, што вось Расія нам дапаможа, Расія будзе нас падтрымліваць, Расіі неабходна незалежная Беларусь для там нейкай гарантыі, што там не будуць натаўскія базы на тэрыторыі Беларусі. Я ўпэўнены, ёсць людзі, якія так мяркуюць у Беларусі. Так, і тыя ж новыя лідары апазіцыі таксама чакаюць, што Расія зараз будзе... Праблема ў тым, што яны чакаюць, што яны знімуць Лукашэнку і паставяць туды Вацлава Гавела. Але ніхто не паставіць Вацлава Гавела туды, не даць нам рэалізоўвацца. Яны паставяць Януковіча, который будзе паціху далей здаваць Беларусь. Так, таму вось, калі бы яны паглядзелі гэта інтэрв'ю Жириновскай, які там прямым текстам сказаў, што Россия хочет долучить Беларусь до своего склада. Ну, что там может быть незразумелым? Что там еще можно чекать от России? Коли вы не разумеете прямой текст представника улады, ну, я не ведаю, что там треба как отбывать. Что он там, сам Путин как бы написал там у Твиттера, я хочу долучить Беларусь до России. Но не отбудется такое николи. Путин не настолько дурный человек, как Жириновский, да. Ён як палітык мае нейкі розум і разумее, што варта казаць, а што не варта казаць у той ці іншай сітуацыі. Я насамрэч згодны з табой, што ў гэтым ёсць нейкі сэнс, што ты запрашаеш ворага, каб паказаць, што ён вораг, што каб аблічыць іх і так далей. У гэтым ёсць здаровы сэнс. Мая проста пазіцыя ў тым, што гэта ўсё роўна піар. І ты можаш увесь свой эфір в итоге у выніку скласці з гэтых, ну, тое, што робіць Дудь. Давайте возьмем интервью у Киселева, давайте возьмем интервью у Соловьева, у Жириновского, и у всех вот гэтых вот саўдзельнікаў крыміналу, і будем спрабаваць іх зразумець, а чаму яны такія дрэнныя, чаму яны купуюць Украіну. Давайте вот мы будем сядзець, і ўся наша дзейнасць будзе скіравана на тое, каб зразумець тэрарыста. А я лічу, што трэба не размаўляць з тэрарыстамі, з імі трэба змагацца. Калі ты зразумеў, што гэта тэрарыст, з ім трэба змагацца, а не размаўляць з ім. Ну, і гэта моя застаўка, што ты зразумеў, хтосьці яшчэ не зразумеў. І ў Беларусі шмат тых, хто яшчэ не зразумеў, што Расія з'яўляецца для Беларусі ворагам. А што трэба зрабіць? То есть, окей, ты бярэш інтэрв'ю Жириновскага, і ты лічыш яго ворагам. Але ты пра гэта... Карай жа не сказала, што яна лічыць Жириновскага ворагам, правильно? Ну, гэта была палітычная памылка. Чаму? Ну, па-першае, скажем так, як у той же прымаўцы, што як это по-беларуску не ведаю, скажу по-расейску. Я обожаю свой народ и ненавижу государство. То бишь, калі б яна сказала, што там Расія гэта вораг, расейцы б успрынялі гэта, скажем так, на свой рахунак, што расейцы, абсолютно все расейцы, без выключения, и нават тых, кто там на далекім усходе, яны все вораги для Беларуси, и в Беларуси лічаць, что это вораги. Ну, это глупство так казаць. А чаму гэта глупство? Ну, тому что я уверен, что полова тых, хто жыве во Владивостоку, нават не ведаюць штосьці про Беларусь и Беларусь. Ну, гэта, зноў жа, мы не могуць з'яўляцца ворагамі мне просто по околичности. Стоп. Памятаеш прыклад, который ты привёл на конт кватэры? Твой сусед ідзе і акупуе, ты нічога не робіш. Дык з'яўляешся ты саўдзельнікам гэтага ці не? Дзеля таго, каб перамагло зло, трэба, каб добрыя людзі нічога не рабілі. Всё, большасць прыняла гэтае. Яны не выступаў з тым, што акупацыя Крыму і Донбасу гэта дрэнна толькі немцоў. Всё, ну Навальны з гэтым не выступае. Жириновскі з гэтым не выступае. Разумееш? І я за тое, што калі вы у вашай дзяржаве, неважна, гэта Рэйхстаг, чаму потым усе немцы каяліся гадамі і выплачвалі рэпарацыі, прызналі, што гэта мы дапусцілі гэта, таму што гэта адказнасць усяе нацыі. Разумееш? Ну, вось такая моя пазіцыя, я не хочу, каб ты там сказаў, то есть я просто табе, спрабую растлумачыць сваю пазіцыю. Таму я лічу, што калі вы прамаўчалі і нічога не зрабілі, не зрынулі гэтага фюрэра, значыць, вы такія ж самыя. І калі ты жывеш у Москве сёння, і ты ведаеш, што твоя краіна акупуе Крым, Донбас, у тебе есть два моманты. Або ты з'язджаеш адтуль і змагаешся з ім, і становішся з паплечнікамі, з беларусамі, з украінцамі супраць фюрэра.
Або ты застаешься там, маўкліва сядзіш, нічога не робіш, і тады ты саўдзельнік, таму што твои падаткі ідуць на тое, каб гэта было далей заставалася. Ты маўчыш, значыць, яны могуць і далей працягваць гэта рабіць. Як у гэтай кватэры яны могуць далей карыстацца гэтай кватэрай. І ты пойдзеш у гэтую кватэру, або паедзеш у той жа Крым, будзеш здымаць там гатэлі і будзеш такі казаць: ой, які дрэнны Пуцін, што акупаваў Крым. Ну гэта ж ідыятызм. То есть ты павінен быць шчырым, або ты змагаешься супраць крыміналу, або ты саўдзельнік. Няма, я не ведаю, вось той же Піянтковскі, которого я люблю, ён сядзіць сёння ў Вашынгтоне і змагаецца супраць Пуціна. Або той же Гарі Каспаров, которого мы узгадвалі. Ён расеец. І ён бы мог такі сядзець. Той же Марк Фейгін, дарэчы, сядзець у Маскве. Яго падаткі, напэўна, ідуць на тое, каб падтрымліваць рэжым Пуціна. Але ён кожны дзень, кожную хвіліну спрабуе з ім змагацца, запрашае людзей, которые і спрабуе паказаць, чаму гэта дрэнна. То есть у тебе, і калі ты сёння, як тая ж самая Альбац, ці там яшчэ хто-небудзь, якую любіць Мождабаева, якая сёння не крытыкуе Пуціна і не змагаецца з ім, значыць, яна саўдзельніца рэжыму. Няма іншага, разумееш, няма вось такого, я буду такі нейтральненькі сядзець у рэжыме. І з маёй маўклівай згоды заўтра акупуюць Беларусь. І так, ты такі сядзіш і такі прыгожанькі, такога не казаў, такое вырашэнне не прымаў, прынялі такія, як Жырыноўскі і Пуцін, але ты маўчаў тады, калі рабіўся крымінал, калі рабіўся гэта, як гэта преступленне, злачынства. Згодны? Ну, калі разглядаць з гэтага пункту гледжання, то шэй так, чым не. Дзякуй. Мне вельмі прыемна. Мне вельмі падабаецца насамрэч тое, як ідзе наша размова, таму што я для сябе бачу тыя пазіцыі, на якіх ты выступаеш, і я з некаторымі згодны. І мне цікава, ну, вось у такім ключы абмяркоўваць гэтае пытанне. Ну, вось гэта я адну прэтэнзію да Караш выказаў. У мяне ёсць яшчэ парачку, але я думаю, што гэта расцягнецца яшчэ на паўгадзіны. Ну, то есть, напрыклад... Так, табе цікава? Я таксама узгадаў яшчэ адну яе памылку, якую яна зрабіла. Гэта запрасіла удзельнікаў баявых дзеянняў. Гэта моя другая прэтэнзія. Прычым за дзейнікаў з абодвух бакоў. Так. І раскрытыкавалі за гэта. Я вось не ведаю, ці там яна выступала з нейкімі там выказванні на гэты конт. Але, ну, на мой погляд, гэта была помылкай. Велізарнейшай. І гэта, калі б ты быў, напрыклад, жыў у якім-небудзь Дняпры, і ты ўбачыў, што нейкая там беларуска запрашае оркаў з ДНР, як бы ты, як украінец, адносіўся да такіх беларусаў? Ну, мне складана гэта, скажем так, на себе спраектаваць, бо, скажем, нават аж мурашкі па кожы прайшлі, калі б мне давялося жыць падчас вайсковых дзеянняў дзесьці там у суседнім двары. То есть так я ўжо прызвычаіўся да светлашумовых гранатаў, але светлашумовыя гранаты і пах перцовага газу гэта не пах пораху і выбухаў. Ну, просто я могу сабе гэта ўявіць. І я дзеля таго, каб нас, украінцы, падтрымлівалі і працягвалі падтрымліваць, нам трэба дыстанцыявацца ад людзей, которые бяруць інтэрв'ю Жырыноўскага, запрашаюць оркаў з ДНР, або задаюць пытанне аднаму з заснавальнікаў міратворца, як жа нам так зрабіць, каб вы выдалілі крымнашыста Сергея Ціхановскага са сваёй базы, таму што ён туды ездзіў, і ў яго ёсць фотаздымкі з той жа прастытуткай, як яе звалі, не Сітнік, як яе звалі, Ксенія Сабчак. То есть я не могу зразумець, навошта ты гэта робіш, Вольга Карач, тое, што ты запрашаеш гэта ўсё і гэтым перажываеш. А па-другое, мы тады, калі мы падтрымліваем такіх, як Вольга Карач, мы ад сябе адштурхоўваем 40 мільёнаў украінцаў, которые сёння змагаюцца з оркамі. Таму што ты запрашаеш гэтых оркаў да сябе змагацца з кім? З Лукашэнкам? Ну, это просто, ну, мне гэта ў галаве не ўкладаецца.
Вось. З Ольгай Карась, я думаю, мы скончылі. Дзякуй табе велізарна. Мне вельмі было цікавым і прадуктыўным паразмаўляць. І мне было апошняе пытанне. Як ты думаеш, чым мы можам падстрахавацца, каб заўтра дэмакратычным шляхам мы не выбралі такога ж самага папуліста Лукашенко? Парламентская республика. На мой погляд, калі абіраць прэзідэнцкая республика ці парламенцкая, я схіляю сюда парламенцкай республікі. А што наконт асобаў? Якім, як вось кажа чалавек, ён кажа, я буду там гэтым сенатарам, ці як гэта у нас называюцца, дэпутаты? Я буду дэпутатам. Якія патрабаванні ты можаш да яго выстаўляць, каб сабе гарантаваць, што ён заўтра не здасць Беларусь Расіі? Ну, па-першае, калі будзе парламенцкая республика, гэта ўсё не так проста зрабіць. І гэта павінна быць акрэслена ў Канстытуцыі, што Беларусь не можа быць там далучаная да нейкіх іншых складаў, як там дзяржава, ці ўвайсці ў склад дзяржавы. Бо, напэўна, першыя артыкулы Канстытуцыі гэта яны акрэсліваюць менавіта незалежнасць дзяржавы. Яны там нейкія такія базісы складаюць. І я ўпэўнены, што там гэта павінна быць акрэслена. Там і зараз, напэўна, акрэслена, але каму гэта цікава. І нават калі взяць, што там нейкая акалічнасць тых же самых дэпутатаў захоча там штосьці зрабіць, гэта павінна быць большасць. Наўрад ці людзі, дэпутаты, якія будуць абраныя народам, і калі гэта будуць сапраўды абраныя, не нарисаваныя, не пасаджаныя кімсьці, а менавіта абраныя, то наўрад ці яны будуць мець такое меркаванне, што трэба там прадаць Беларусь. Ну, глядзі, прыходзіць Бабарыка, яму задаюць пытанне, і ён кажа: вы ведаеце, беларусы былі б радыя быць у складзе Расіі. Калі мы ўвойдзем у склад Расіі, то ўсе беларусы былі б радыя. Ты як адносішся да гэтага выказвання, і ці падтрымліваў бы ты такого чалавека на выбарах у парламент? Не, я б такого чалавека не падтрымліваў. Я не падтрымліваў Бабарыку, таму што калі яго запыталі, чый Крым, ён не стаў на гэта адказваць. А што наконт Цапкала? Таксама не цікавіць мяне гэтая асоба. Я там шмат хто мяне схіляў там да Бабарыкі і Цапкалы, там я нават сам у свой час лічыў, што гэта можа быць нейкай такой альтэрнатывай, але калі слухаеш пэўныя выказванні па такіх крытычных момантах, напрыклад, як там сцяг, герб, чый Крым, адносіны з Расіяй, і дастаткова проста, калі ты хочаш даведацца пра чалавека, спытаць, якія павінны быць адносіны з Расіяй. І все павінны быць там такія взаемавыгадныя, каб кожная з краінаў там заставала. Все, гэта зразумела. То есть гэта чалавек, які не будзе адстойваць незалежнасць. А калі ён кажа, што на тое ж пытанне кажа, што у першую чаргу павінны быць прадстаўлены інтарэсы Беларусі у данным супрацоўніцтве, тады зразумела, што ён не пра нейкае там двухбаковае суадносіны кажа, а менавіта з выгадай для Беларусі, то есть для свайго народу, для сябе выгада павінна быць першую чаргу, а потым ужо там узаемавыгадныя там ці не ўзаемавыгадныя. Калі б яны былі выгадныя для Беларусі, мне б не мела розніцы, якія яны там для Расіі. Калі яны выгадныя для Беларусі і для людзей, якія жывуць у Беларусі. Ну, як прыклад, там нейкая там падпісваў нейкі там договор там на пастаўку там той же нафты. З гэтага договору там на кожнага беларуса будзе прыходзіцца там по $100, а на расейца там по $50. Ну, так для Беларусі это выгодно, бо беларусы атрымліваюць больш, але, ну, як бы выгадней гэта Беларусі, і гэта ніяк не раўнапраўныя там нейкія адносіны. То есть, калі чалавек на гэтае пытанне адказвае з нейкай такой абстракцыяй, ну, зразумела, што гэты чалавек не цікавіцца Беларусю.
Іншае пытанне, што Расія, каб яна была дэмакратычнай дзяржавай, то так, ёй трэба падтрымліваць адносіны, у тым ліку і эканамічныя. А Расія выкарыстоўвае эканамічныя рычагі, каб кіраваць на палітычную сітуацыю і каб паціху адбіраць наш суверэнітэт і паціху набліжаць Беларусь, каб Беларусь, не дай Бог, не стала Украінай і не выбрала свой шлях да Еўропы, НАТО і гэтак далей. Вось. І я не ведаю, ці я магу гэта казаць, но ты казаў, што ты, напрыклад, для цябе кумірам з'яўляецца той же Эксамон і, напэўна, Ігор Макар. Кумірамі я б не сказаў бы так, што гэта там іконкі у мяне там 10 у кутах стаяць Эксамона і Ігора Макара. Чаму ты лічыш, што з імі іх можна слухаць? Ну, з Ігор і Макар я б не стаў бы слухаць, бо апошнія ягоныя выступы мяне дуже расчаравалі. Выступы перад 9 траўня. Гэта просто... Гэта, ну... І пры тым, што ён сказаў, што ён паважае Пуціна. І дагэтуль паважае. Потым гэтыя ж выступы, калі яны там былі, там штосьці не падзялілі з той же Ольгай Караш. Там, ну, такое дзяцінства у паводзінах было, што вось там мне там штосьці там нейкую інфармацыю не данеслі, штосьці там не далі, я пакрыўдзіўся, там нейкія скаргі напісаў там на нейкія каналы, каб там відэа, якія там да майго каналу адносіліся, каб іх там блакавалі, каб там забыў. Ну, гэта дзіцячы сад просто, гэта садок просто. Ну, і пры гэтым гэта заява афіцера, ну так, который у выніку юліць як смоўж. А хто такі Эксамон і чаму ты яго слухаеш? Эксамон — гэта быўшы амапавец. Окей. Дзесьці у 2000-х годах ён з'ехаў у Штаты, ён чэмпіён UFC Злучаных Штатаў. Дык а чаму яго трэба слухаць, калі ён былы амапавец? Я не кажу, што яго трэба слухаць. Ён зараз мае дачыненне да структураў ОГСБ і буслы ляцяць. Каго? Буслы ляцяць і ОГСБ. Першы раз чую. І чаму яго, ну чаму ты на яго падпісаны? Таму што гэты чалавек, які робіць больш, чым Ціхановская ў пляне вызвалення Беларусі ад рэжыму. Таму што ён... А як ты думаеш, як бы ён адказаў на гэтыя 3 пытанні? Наконт Крыму, наконт Пуціна, наконт незалежнасці Беларусі? Ну, наконт Крыму гэта ён не казаў, што гэта Украіна. Наконт астатняга мне складана, бо яму гэтыя пытанні не задаваліся і на гэты конт ён не разважаў. Ён больш распавядае менавіта пра тое, як што мусіць адбывацца ў плане непасрэдна рэвалюцыі. Гэта не чалавек, які там кажа там пра перамовы. То есть гэта, скажем так, непасрэдны чалавек, які распавядае пра тое, як мусіць адбывацца рэвалюцыя. Ну так, былы амапавец нам распавядае, як трэба рабіць рэвалюцыю. Это так класна. Ну, вось глядзі, насамрэч, тое, што я нават з табой размаўляю, мне быў прынцып не размаўляць з сілавікамі. Але ты былы ВДВшнік, гэта крыху іншае. Ты не збіваў людзей, як той жа АМАП. Таму што ў 95-м быў рэферэндум, дзе пабілі, там разагналі парламент, ці як гэта называецца. Вось, і... Ён у той час яшчэ не быў амапаўцам. Ён там прабыў літаральна год ці 2. Ну, як табе здаецца, ці застаецца чалавек не саўдзельнікам рэжыму, калі ён працуе ў такіх структурах, як АМАП? Ну, ўсё залежыць ад таго, колькі ён там працуе. Напрыклад, мой саслужывец, з якім я служыў у адным дывізіёне. У нас паўгады прызыву разніца была. Я ведаю, што ён пайшоў служыць в АМАП пасля заканчэння службы. Я не ведаю, ці працуе ён там зараз. Ну, пачакай, а колькі Эксамон у выніку праслужыў у АМАПе? Там вельмі не шмат. Але ён сябе называе Эксамон чамусь.
Ну, гэта яго так, скажем так... Ну, просто калі ты не асацыюеш сябе за мапам, калі для цябе гэта быў неважны перыяд у тваім жыцці, то ты назавешся там вось як я, Сяржук Сай, або як ты, Іван там. Разумееш? Чаму эксамап трэба на гэта ставіць стаўку, і тым же самым ты кажаш, што амап гэта таксама саўдзельнікі пратэсту, і што да іх таксама трэба прыслухоўвацца, і яны нам дапамогуць зрынуць спачатку Лукашэнкі, а потым, напэўна, Пуціна. І гэта, дарэчы, важнае пытанне, ці хоча потым змагацца супраць Пуціна. Правильно? Ну, ты неяк зараз, скажем так, не фактамі апелюеш. Ну, можа быць. Я не ведаю нічога пра эксамон. Камусьці падабаецца, там, калі яго так, напрыклад, называюць. Камусьці, можа, не падабаецца. Ну, чалавека падабаецца, мабыць, там, ён не адмаўляе, што это там нейкая дрэнная ідэя так называцца. Але называецца. Гэта то же самае, што давайте назовемся экс-фашысты. То есть яны спальвалі габрэяў, але мы назовемся экс-фашысты. Ну, я не схільны разважаць у гэтым кірунку. Добра. Я ж не глядзячы на тое, што я служыў у войску і, дарэчы, пры маёй службе адбывалася рэструктурызацыя ў ССО, так званая, службы спецыяльных аперацый. То есть тыя зелёныя чалавечкі, якія бегалі па Мінску, гэта тыя ж самыя ССО, тыя ж самыя сілы, у якіх я служыў у свой час. І колькі ты служыў там? Я служыў тэрміновую службу 1,5 гады. І не выключаю, што калі б гэта які быў 4-5 год. І не выключаю, што калі б такая ж сітуацыя была ў 4-5 годзе, мяне пад загадам кудысьці там прыгналі, і я б там дзесьці ў якім-небудзь Урале сидзеў бы і трываў бы свой тэрмін службы. Салдат сидзіць, а служба ідзе. Зноў мы вяртаемся да пытання, што б ты рабіў гэтым? Але я ж не называю себе там, не выкрэсліваю гэты перыяд жыцця, хаця быў там 1,5 гады. У іншых адлегласцях жыццёвых гэта значна незначная адлегласць. Ну, чалавек так себе называе. Ну, напрыклад, не важна, як чалавек себе называе. Я больш схільны ацэньваць менавіта дзеянні. Тут я з табой не згодны, вельмі важна, як чалавек себе называе. Гэта пачатак усяго, як ты... Ну, Ціхановская называе себе апозіцыяй, і што з таго? Ціхановская называе себе сімвалам, як сцяг. Вось яна і як флюгер то туды, то сюды. Хаця яна павінна была ўзяць адказнасць. І што з таго змяняецца, што яна себе так называе? Ну, Лукашенко называе себе гарантам незалежнасці. І што? Все яго разглядаюць як гаранта незалежнасці? І ніхто яго не разглядае як гаранта незалежнасці. Ну, некаторыя ябацькі разглядаюць. Ну, не пра іх зараз размаўляем. Гэта так же сама, што і тыя, хто там падпісаны на таго ж Самона, лічаць, што гэта амапавец, гэта ўсё там здраднік нейкі ці яшчэ штось. Колькі людзей з тых жа унутраных войскаў, з тых жа структур МВД пазвальняліся падчас сканчэння, скажем так, выбарчай кампаніі. І што, іх здраднікамі называць? І калі ён назаве себе там экс-МВДшнік, то што ён там нейкі преступнік ці забойца? Я думаю, з экс-МВДшнікам я б яшчэ, можа, і падумаў давяраць. Ну, я, можа, яшчэ нават давяраў яму, таму што МВД — гэта ўсё ж такі МВД. Але АМАП, людзі, которые збіваюць людзей, гэта, ну, гэта нема слова. Это, або давайте будзем называцца экс-губопік. Ну, напрыклад, мяне збіваў не АМАП. Мяне збівала МВД. І таму у мяне, напрыклад, экс-МВД значна горшая асацыяцыі, чым экс-АМАП. Ну, дык ты ж тады не становішся на бок тых, каго збіваў АМАП, і ты не спачуваеш ім. То есть просто таму, што твой досвед быў іншым, значит, АМАП можна з ім размаўляць. Я не... Ну, зараз нейкая наша размова
скажем так, у нікуды заходзіць, таму што гэты чалавек не мае зараз далучэння да гэтай структуры. Это тое ж самае, што там взять кого-нибудь... Почекай, а где гаранты? Гаранты — гэта дзеянне да гэтага чалавека. То же самое, я кажу, что можно взять там неких, як выходили артикулы про неких следчых, якія звальняліся з працы, тому что там штосьці іх не задавальняло падчас там, калі там гэтай рэпрэсіі пачаліся. Все, там ён звольніўся, і все там, ой, які класны следчы. Ён там звольніўся з гэтай структуры, ён такі зараз выдатны, адразу стал. Ну, глядзі, вось памятаеш, у 2012 годзе быў такі Михаил Прохоров у Москве. С прозвищем Прохорова у меня только миллиардер. Так, миллиардер, гражданская платформа, который дзеяннями показывал, что ён такі классный, что ён такі либеральный. И вось калі б ты анализовал только его дзеянні, то ну, за яго трэба змагацца, выходзіць, вось ён такі класны, ён там супраць Пуціна, але ў выніку аналіз паказаў, што ўсё гэта ён рабіў дзеля таго, каб легітымізаваць Пуціна, каб стварыць канкурэнцыю і паказаць, што гэтыя выбары як быццам бы чэсныя, дэмакратычныя і рэпрэзентатыўныя. Але ў выніку вось дзеяннямі ён паказваў, што ён усё робіць правільна, але з-за таго, што ў яго былі сувязі там з ФСБ, не ведаю з кім, у выніку гэта прывяло да таго, што Пуцін застаўся яшчэ там на энную колькасць гадоў пры ўладзе. То есть я пра тое, што толькі дзеянні не могуць характарызаваць чалавека. Яшчэ трэба адсекчы ўсіх тых, хто патэнцыйна можа супрацаваць з ворагамі. І калі ён быў амапаўцам раней, сёння называе сябе экс-амапаўцам, то выключаць, што ў яго не засталося гэтых сувязяў, гэтых сяброў там, і яны потым яму ў нейкі патрэбны момант не папросяць яго нешта зрабіць, што прывядзе да таго, што мы страцім дзяржаву, або пратэст мы ў выніку прайграем з-за таго, што ён там нешта ў ключавы момант зробіць не для Беларусі, не... Разумееш? То есть это вся цікавасць, што ён не з'яўляецца прадстаўніком ці там нейкім сувязуючым звеном, якое б там... Пачакай, ён публічная асоба, яго слухаюць людзей. Колькі яго падписчикаў на Ютубе? На Ютубе? Зараз я скажу нават. Зараз я зайду нават на Ютуб і скажу, колькі у яго там... Не шмат. На канале у яго там 600 чалавек ці шасці такое. Не можа такого быць. На канале Телеграме. Ну, вось на Ютубе 7600. 7000? Это ў 2 разы больш, чым у нас. То есть гэтыя людзі яго слухаюць, і гэтыя людзі будуць прыслухоўвацца да таго, каго ён падтрымлівае, куды ён кажа ісці, і гэтак далей. І трэба... Ну, чаму не? Я вот цалкам не згодны. Ну, чаму не? Потому что, ну, ты хоць адзін эфір ягоны бачыў? Я бачыў яго ён там з Макарам, яны перапісваліся, мы заўважылі, што Макар піша яму смс-ку, там гэта як сама падтрымлівае, смяецца, то есть у іх там вельмі цесныя сувязі, а так як Макар кажа, што ён паважае Владимира Владимировича Пуціна, то для мяне эксамон... Нема цесных сувязяў у Макара з эксамоном. Ну, ты ўпэўнены ў гэтым і можаш гарантаваць гэта, так? Так, калі тебе гэта так важна, я могу гэта гарантаваць. Просто я крыху больш, чым ты гляджу пра эксамона, пра таго ж самага, і не адзін раз і не ў адным стріме яму задаюць пытанне, каго ж слухаць, там, за кім ісці, там, да каго прыслухоўвацца, каго падтрымліваць, ён кажа, нікаго. Вы самі павінны вырашыць, каго вам слухаць і за кім ісці. Я не магу даць вам адказ на гэтае пытанне. І гэта неаднаразова было, і неаднаразова гэтае пытанне яго запытвалі там, і, скажем так, чалавек схіляе да таго, каб кожны сам рабіў выснову,
чаму давяраць, чаму не давяраць, каго слухаць, каго не слухаць, хто там на яго погляд зможа штосьці зрабіць для Беларусі, для знішчэння рэжыму, хто не зможа. І толькі калі з'явяцца вось такія вось самастойна разважаючыя асобы, толькі тады можна штосьці з гэтым народам рабіць. Я не буду тут казаць, потому что я не даследаваў нічога про Эксамап, у мяне няма, то есть я хутчэй негатыўна да яго адношуся, чым пазітыўна, але мне трэба больш да яго дазнацца, паглядзець на яго погляды, зноў жа знайсці пытанне на адказ, як он адносіцца да Пуціна, да Крыму, да незалежнасці Беларусі і колькі каштуе для яго чалавечае жыццё. Вось, Іван, вялікі табе дзякуй за адказы, мне было вельмі прыемна і цікава. Калі хочаш, можа, у цябе ёсць нейкія пытанні да мяне? Ну, у мяне няма пытанняў. Яшчэ пра таго ж самага Эксамона, як могу сказаць, што ён жыве ў Злучаных Штатах. Ну, так сама, як і я. Вось. Бачыш, і заўсёды таксама вось можна сказаць, гэта як такая лакмусавая палоска, што калі чалавек знаходзіцца на тэрыторыі рэжыму і заяўляе, што ён супраць рэжыму, гэта ўжо нейкая павінна штосьці там дзесьці у тыльнай частцы галавы павінна зазвінець. Так, але з іншага боку ёсць Цапкала, который сёння знаходзіцца... Гэта таго ж самага Прохарова, які сидзеў у Маскве і ствараў быццам бы апазіцыю да Пуціна. Тое ж самае, што і зараз мы бачым все, хто больш-менш нейкую апазіцыю да Лукашэнкі ствараў, яны ўжо даўно не ў краіне. І калі хтосьці застаецца ў краіне, ён кажа, што я апазіцыя Лукашэнкі, ну, апроч як усмешку, гэта ні ў каго не выклікае. Апошняе пытанне да цябе. Ты, я так разумею, што сочыш за нашым каналам, глядзіш тое, што мы выпускаем, так? Ну, так. Як ты думаеш, чаго... праглядаю, але на тэлеграме чытаю. Чаго нам не хапае, якіх рубрыкаў, якіх людзей ты б хацеў пабачыць? І наогул пакрытыкуй нас. Пакрытыкаваць гэта я магу, гэта проста. Ну, па-першае, што мне не падабаецца менавіта у канале, які вядзецца ў тэлеграме, гэта тое, што вельмі шмат негатыўна. Ну, прасцей за ўсё взять там тую ж самую Ціхановскую, Цапкалу, таго ж самага Латушку, там паваляць іх у гаўне і всім паказаць, глядзіце, яны ў гаўне заваляныя. Ну, першы раз ты прачытаеш, ну да, там цікава, смешна, там нейкая падача такая інфармацыі, досыць забаўная. А другі раз прачытаеш, ну да, ўсё яшчэ забаўна. Трэці, ну, да. Ну, окей, тады да цябе пытанне. Ты адміністратар каналу. Ты напісаў там раз пра Ціхановскую, два пра Ціхановскую, пра Цапкала, там, як ты кажаш, аблівых брудам. Пра што пісаць далей? Ну, зноў ж я вось табе назваў дзве арганізацыі, пра які ты ўвогуле не ведаў. А гэтыя арганізацыі самыя моцныя на дадзены момант радыкальныя арганізацыі ў Беларусі. Якія працуюць, якія займаюцца праектам ДНС, дружыны народнай самааховы. Чаму яно так блізка да ДНР? Ну, таму што дружыны, ну, свой час вырашылі такая дружына. А мне яшчэ вельмі падабалася, чаму назвалі чесныя людзі, гэта так пераклікаецца з вежлівымі людзьмі. Ну, гэта уже іншае. Ты кажаш, што не важна, як чалавек называецца, а я табе кажу, вельмі важна, як чалавек называецца. І гэта яшчэ адзін званочак, чаму трэба быць асцярожным з кожным чалавекам. Мы, дарэчы, добрая прапанова, што трэба, каб мы больш разбіраліся ў гэтых сённяшніх сілах, структурах і гэтак далей,